Мы Здорово. начали говорить о кризисе. У Татьяны была цитата постоянной посетительницы нашего блога Селены о кризисе в книгоиздании. Но кризис же не только белорусский. Вот Селена пишет нам: во всем мире книгоиздание переживает определенный кризис. В России это особенно заметно. Бумажные книги потихоньку уступают электронным, а пираты путают карты всем формам издания. Как кризис отражается на издательстве «Мостовская литература»? Закрываются ли старые серии? Меньше ли новых проектов? Будут ли развиваться интернет направление? Ну, безумоўна, старыя серыі, некаторыя закрываюцца, якія не вытрымалі, скажам так, праверку часам. І яны былі вельмі папулярныя, скажам, у мінулую эпоху, у мінулыя 10-годдзі, сёння яны не папулярныя, але разам з тым з'яўляюцца некія новыя, цікавыя, як мне здаецца, серыі. Тое, што некі такі ўсё-такі, ну, скажам, не крызіс, але застой. Ну, пусть сложный ну, не период, застой, можно да, так довольно это таки назвать. больш складаны у кнігавыдання перыяд, чым гэта было раней, но гэта безумоўна, таму што сёння кніжак купляюць менш, сёння кніжак бібліятэкі менш заказваюць. Так, сёння многія чытаюць, вот едзеш у метро, абавязкова бачыш чалавека, які чытае электронную кніжку. Я нават ведаю гэтага чалавека, я бачыла вас у метро з электроннай кніжкай. Да, на вялікі жаль, таксама. Ну вот так, как вы на это реагируете? А чаму не з кніжкай выдавецкай дома звяздаць і мастацкай літаратуры? Справа тым, што я чытаю у метро кніжкі рэдкія, якія цяжка знайсці, якія ўвогуле цяжка знайсці у папяровай версіі. У гэтым, мне здаецца, ну, вельмі вялікая перавага электронных кніжак перад папяровымі, таму што я знаходжу ў інтэрнэце кніжкі 20-х, 30-х гадоў. Ну дзе сёння іх возьмеш?